Спадар Марзалюк, прафесар, доктар гістарычных навук, не мог прайсці побач з бурнай дыскусіяй у беларускай інтэрнэт-прасторы на тэму студзеньскага паўстання 1863 году. Дэпутат апублікаваў артыкул у настаўніцкай газеце, дзе сцвярджае, што Кастусь Каліноўскі змагаўся не за беларускую, а за польскую ідэю. А самое паўстанне было чыста польскім. Разбірацца ў справе будзем разам таксама з прафесарам, доктарам гістарычных навук Александром Краўцевічам. Спадар Александр, добрый вечар. І прапаную тэзісна. Я выпісаў галоўныя факты, якімі Ігар Марзалюк падмацоўвае свае высновы пра польскасць Каліноўскага і, уласна, самого паўстання. І першая з іх – гэта мова і свядомасць. Уся эліта, шляхта з тагачасных беларускіх земляў была польскамоўнай, ментальнай, польскай. І калі іх запытацца пра радзіму, яны б назвалі радзімай Польшчу. Ну, так сцвярджае Ігар Марзалюк. Ніякай Беларусі ў думках вось тых шляхціцаў-паўстанцаў не было. Гэта так, сапраўды? Это не так, потому что то, что пишет спадар Марзалюк, это выхопленные с контексту некие факты, некие тексты. И они не отповедают доследованиям сапраўдных специалистов по 19 стагоддзю, по паўстанню. Профессоры, доценты проводят конференции. Мы проводили конференцию такую в 2011 году. Там зусім іншыя погляды. Вогуле з гэтым не варта нават спрачацца. Тут сэнс выступу гэтага спадара Ігара Марзалюка не навуковы, а чыста ідэалагічны. Ну, але спадар Марзалюк прыводзіць нават аўтараў там віцебскіх шляхціцаў, якія пішуць у Варшаву пра тое, што вось будзем змагацца за сваю айчыну польску. Таксама прыводзіць, напрыклад, калі ласка, нарадзінец Віцебшчына, удзельнік шляхецкага паўстання Александр Рыпінскі, які апісвае нас, беларусаў, славянаў, шчыльна параднёных з ляхамі, якія любяць айчыну сваю Польшчу вышэй за ўсё. Ці ёсць іншыя прыклады, вось якія б маглі скантраваць вось гэтыя канкрэтныя прыклады, якія прыводзіць Ігар Марзалюк, якія б даводзілі, што сапраўды шляхта была беларускамоўнай, яна думала пра Беларусь, а не пра Польшчу. Ведаеце, ёсць іншыя факты, напрыклад, пароль паўстанцаў «Каго любіш, Беларусь» канкрэтна. Ёсць іншыя і сведчанні архіўныя, которые гавораць пра тое, што гэтыя людзі думалі пра краіну, канешне, ў першую чаргу Вялікае княства Літоўскае. Гэта той перыяд, калі яшчэ не быў сфармаваны цалкам беларускі нацыянальны рух. Ведаеце, в 1918 годзе на першым усебеларускім з'ездзе яшчэ не выступалі на пачатку за беларускую дзяржаўнасць. А што вы хочаце у тыя часы? Каліноўскі заклаў падставы беларускага народніцтва. Ён ляжыць у вытокаў сапраўднага беларускага нацыянальнага руху, і гэта несумненна, гэта даказана, это вельмі давно. Ну, вось глядзіце, але Марзалюк піша і пра Каліноўска. Ён піша, што ён не быў ніякім беларусам і не быў беларускім героем паўстання. Беларуса з яго зрабілі ўжо ў 20 стагоддзі. Ці вы пагаджаецеся з гэтым? Ведаеце, з гэтым нельга пагадзіцца. У 20 стагоддзі яго зрабілі сапраўднага героя беларускага, зрабілі часткай беларускага нацыянальнага міфа, беларускай нацыянальнай ідэалогіі. Ён звяртаўся па-беларуску да людзей. Ён меў на ўвазе гэту Беларусь. Ён гаварыў па-беларуску. Прафесор Смалянчук нашоў у архіве сведчанні пісьмы сям'і Каліноўскага, дзе яго называлі менавіта Кастусём, а не Вікенцем. Яго называюць, хоць першае было імя Вікенцій, но называлі яго Кастусём. Тое, што піша Марзалюк, это некаторыя факты, якія знаходзяцца ў спрэчнасці значна больш лічнымі, шматлікімі іншымі фактамі. Гэта тэма асобнай размовы, крытыка яго выказванню. Это выцягнутыя з кантэкста выказванні Луцкевіча. Я, напрыклад, маю цытаты зусім іншыя пра Каліноўскага. Ну вось менавіта Луцкевіч. Ён крытыкаваў тое, што Каліноўскага робяць беларуса. Антон Луцкевіч, заснавальнік нашай Нівы і лідар беларускай сацыялістычнай грамады, казаў, што не рабіце вось з яго беларуса. Вось хочацца нейкія контраргументы пачуць, таму што людзі, якія прачытаюць гэты артыкул, у іх у галаве можа стварыцца сапраўднае ўражанне, што Каліноўскі не быў беларусам. Вось, глядзіце, і такія сталпы беларускасці казалі пра гэта, што Каліноўскі паляк. А вось гэта самая цытата з таго самага твору працы Антона Луцкевіча. Я просто маю пад рукой гэту цытату. Вось. Следам за Сыракомля ідзе Костусь Каліноўскі. Гэты дыктатар Літвы, як яго называлі, не толькі хоча выкарыстаць беларускую масу, як актыўную сілу дзеля вызвалення ягонай бацькаўшчыны з палітычнай залежнасці ад Масквы і Варшавы, падкрэсліваю.
але падгатаўляе грунт дзеля так званая народніцкая ідэалогія, якая ў Беларусі набіраецца нацыянальных рысаў, маючы корні именно паўстанчай ідэалогіі Каліноўскага. Это цытата того самого Антона Луцкевіча. Так что цытаваць можна по-рознаму, а калі гаварыць комплексна, тут трэба спецыяльная размова. Іншы аспект выступу гэтага гаспадара Марзалюка ідэалагічны, таму што, ведаеце, Каліноўскі – гэта несумненны беларускі герой, который мае традыцыю шанавання 100гадовую. Гэтая традыцыя ляжыць у аснове нацыянальнай ідэалогіі. Гэтая ўлада і прадстаўнікі і слугі гэтай улады маюць на мэце разбурыць гэтую нацыянальную ідэалогію, разбурыць беларускую нацыю. І гэты выступ менавіта гэта такі удар у падмурак беларускай нацыянальнай ідэалогіі. І все размовы гаспадара Марзалюка пра паяднанне гісторыкаў, пра агульны кантэкст беларускай гісторыі – это балбатня. Але навошта вось прафесар, доктар гістарычных навук, чалавек, які размаўляе, мне падаецца, выключна па-беларуску Ігор Марзалюк, разбурае як бы падмуркі беларускай ідэнтычнасці? Ведаеце, гаспадар Марзалюк, калі пачаў рабіць кар'еру, яго навуковыя погляды неяк вельмі дзіўна пачалі згаджацца з поглядамі афіцыёзнай ідэалогіі. Першае. Па-другое, гаспадар Марзалюк перабежчык. І ён мусіць выконваць любое заданне сваіх працадаўцаў, каб даказаць, што ён свой. Ён, можа быць, і хацеў бы ухіліцца ад такіх выказванняў, але не можа, таму што мусіць даказваць, што ён свой сярод чужых. Спадар Александр, ці вы будзеце рыхтаваць нейкую, не ведаю, публікацыю, абвяржэнне вось гэтых словаў дэпутата Марзалюка, таму што, я думаю, шмат каму будзе цікава прачытаць менавіта на фактах базуючыся тэкст, які б па паліцах расклаў бы сапраўдную гісторыю гэтага паўстання і фігуры, бэкграунд фігуры Кастуся Каліноўскага. Ведаеце, у гісторыкаў ёсць спецыялізацыя. Я займаюся сярэднявеччам. 19 стагоддзям і гэтым паўстаннем займаюцца вельмі сур'ёзна людзі, спецыялісты, которые, я думаю, нават перакананы даюць варты адказ дадуць этому выступу. І, можа, апошняе яшчэ на развітанне пытанне. Вось на ваше ўражанне, наколькі сёння ў Беларусі маштабны вось гэты працэс падмены паняццяў у нашай беларускай гісторыі, падмены, не ведаю, нейкіх фактаў ці скажэння гэтых фактаў, наколькі гэта маштабная з'ява ў сённяшняй Беларусі? Я думаю, што эта з'ява не маштабная, таму што все-таки асноўны корпус гісторыкаў беларускіх прафесійных, і ў тым ліку абсалютна большасць тых гісторыкаў, якія заняты на дзяржаўнай службе, яны стаяць на нацыянальных пазіцыях суб'ектнай беларускай гістарыяграфіі. Займаюцца абвяржэннем гэтых нацыянальных мітаў, нацыянальных герояў маргіналы. Спадар Александр, дзякую вам вялікі за гэтую размову. Александр Краўцевіч, доктар гістарычных навук, быў з намі на сувязі з горадні. Мы выйшлі вось на вуліцы Магілёвай, запыталіся, каго беларусы лічаць сваімі нацыянальнымі героямі і чаму? І вось, калі ласка, іх адказы. Кастусь Каліноўскі. Бо ён змагаўся за нашу радзіму, за яе суверэнітэт, незалежнасць. Франциск Скорина, так как это был основатель письменности Беларуси. Кастусь Калиновский, например, он поднял восстание против российского гнета Российской империи, сражался за Беларусь. Франциск Скорина, наверное, да. А как еще кто? Почему? Потому что у него столько заслуг, его все делят, но он наш, все-таки наш. Скорее всего, Петра Машерова. Я думаю, что он именно как повлиял на нашу республику и на становление нашей республики очень сильно. Номер один – это Франциск Скорина. Чаму? Тому што гэта мысліўца, гэта філосаф еўрапейскага маштабу, еўрапейскага ўзроўню. Гэта адзін з тытанаў адраджэння еўрапейскага, не толькі беларускага. Наверное, Янка Купала, Якуб Колас. Они основатели нашей поэзии. Кастусь Каліноўскі. Бо ён за беларускасць быў, я ганаруся гэтым грамадзянінам. Але ж гэта такі гістарычны персанаж, а на сучасную думку, не ведаю, мы героі, што жывем у гэтай краіне.
Ну, вось, як бачыце, самі адказы беларусы называюць, не адна нават асоба назвала Кастуся Каліноўскага сярод сваіх герояў, так што я думаю, што гэта годны адказ дэпутату Ігору Марзалюку.